Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А маёй суразмоўцай зараз будзе з арбіты Марса ці Венеры Аліна Нагорная, прадстаўніца ініцыятывы «Умовы для мовы». Відаць, адправілася ствараць умовы для роднай беларускай мовы на іншыя касмічныя прасторы, бо не ўсё так добра з ёй на роднай беларускай зямлі. Ну, яшчэ раз прывітанне, Аліна. Нагодай для нашай сённяшняй сустрэчы такая міжгалактычнай стала твоя новая кніжка «Мова 404». Што за назва такая? Так, прывітанне. Чаму мова 404? Таму што насамрэч у Беларусі беларускую мову не так проста знайсці. Я хочу паказаць, што ёсць такая праблема. Вось мы ўвесь час сустракаемся з такімі меркаваннямі, і гэтыя меркаванні нават не ад чыноўнікаў ці не ад нейкіх там ебаціка, проста нават ад прыхільнікаў пераменаў, што а хто вам замінае па-беларуску размаўляць. Я вось хочу паказаць, што ёсць праблема і сапраўды замінаюць. Калі была задуманая кніга? Я да таго, што да, я згодны, яшчэ там, можа быць, год нават таму, можа нават 8 месяцаў таму можна было казаць пра тое, што адбываецца дыскрымінацыя па прыкмеце мовы, казаць пра адсутнасць у Беларусі ВНУ беларускамоўных, праблемы са школай, ну і гэтак далей, усе мы гэта ведаем. Але за апошнія паўгады стаўленне да беларускай мовы ў беларускім грамадстве значна змянілася ў лепшы бок, здавалася б. Ці не так гэта першае пытанне, і другое, кніга задумвалася яшчэ тады, калі было ўсё зусім дрэнна, ці ужо па слядах апошніх падзеяў? Кніга задумвалася дзесьці год таму, але вось менавіта па слядах апошніх падзеяў я зразумела, што трэба яе выдаваць як мага хутчэй. Таму што стаўленне так, можна сказаць, што аднаго кола людзей стаўленне змянілася, але іншае кола людзей, наадварот, кажа, што зараз не да беларускай мовы, што ой, не пішы ты пра гэтую беларускую мову, і гэта кажуць таксама прыхільнікі пераменаў. Вось, таму важна пра гэта казаць, таму што праблема ёсць. Вось, і я лічу, што абараняць свае правы трэба заўжды, не толькі калі там адбываецца, у нас увесь час у Беларусі была вельмі кепская палітычная сітуацыя, і проста чакаць перамогі, каб пасля абараняць свае правы, гэта неправільна, трэба абараняць свае правы паўсюль, і заўжды. Такім чынам, як выглядае кніга ў тым сэнсе зместа, не вокладкі, а пра што там ідзе гаворка? Пра тое, што як усё дрэнна, як нас беларускамоўных не разумеюць, і хутка родная матчына мова памрэ, ці як, пра што ідзе гаворка? Збольшага так, гэта пра тое, як усё ў нас дрэнна. Вось, таму што, вось вы казалі, што 8 месяцаў таму там стаўленне змянілася, але насамрэч стаўленне мала што вырашае палітыка. Вось, і дыскрымінацыя як была, так і ёсць, і нягледзячы на ўсе падзеі ў краіне, як у нас было, у студэнтаў, напрыклад, не было магчымасці навучацца па-беларуску, так і няма. Вось, і ў бліжэйшым часе яе таксама не будзе. Вось, таму гэтая кніга, гэта кароткія аповеды людзей, якія сутыкнуліся з моўнай дыскрымінацыяй, з рознай моўнай дыскрымінацыяй. Я хочу паказаць, што яна бывае розная, і з ёй можа сутыкнуцца хто заўгодна. Вось, там ёсць і гісторыі пра тое, як чалавека, напрыклад, не ўзялі на працу праз беларускую мову, гісторыі пра тое, як чалавека збівалі за беларускую мову, розныя гісторыі пра тое, як дзесьці там не зразумелі, ці дзесьці там прынізілі. І гэта такая рэч, з якой кожны дзень сутыкаюцца тысячы беларусаў, насамрэч, якія размаўляюць па-беларуску. Колькі герояў у кнізе? Было 100 герояў на момант публікацыі, але вось калі я публікавала гэта, то дадалося яшчэ некалькі гісторыяў, таму будзе... Его не разумеюць, ён кажа «Palmel Red Please», і яму кажуць «красны, так бы і сказалі», напрыклад. Але гэта больш сумна, чым смешна, насамрэч, што вось нават ангельскую мову часам разумеюць больш, чым дзяржаўную беларускую мову. Ёсць гісторыі, яны смешныя, але вось адзін з суразмоўцаў вельмі добра сказаў,
ну вось шмат же мы сутыкаемся з тым, што ой, у вас такая класная беларуская мова, там размаўляеце вы такая маладзец, але вось адчуваеш сябе вось, ну, добра акрэсліваў адзін з маіх суразмоўцаў, што быццам бы чалавек з цёмнай скурай, якому кажуць, якая ў цябе класная цёмная скура. Ну, увогуле, ну, гэта паказвае гэтыя добрыя выпадкі смешныя, ну, таксама паказваюць дыскрымінацыю. Таму што да чалавека з рускай мовы ніхто не скажа, якая ў цябе класная руская мова. Вот такія вы беларускамоўныя, нават калі вас пахваляць, вы ўсё адно ў гэтым бачыце нешта дрэннае. Я просто хочу, каб людзі прачыталі гэтую кнігу і, па-першае, ну, увогуле я хочу, каб гэтыя людзі, шмат сітуацый, што чалавек кажа ў сям'і, я пераходжу на беларускую мову, а яго там нейкія непаразуменні ўзнікаюць. Каб людзі маглі гэтую кнігу паказаць вось сваёй сям'і, сваім працадаўцам і гэтак далей. І як мы з Ігорем жартуем, што я адмыслова раблю кнігу ў цвёрдай вокладцы, тому што калі не дойдзе змест, можна дайсці форму. Да не, насамрэч, трэба казаць пра праблему, таму што калі не казаць пра праблемы, то яны проста не будуць вырашацца. І першы крок менавіта, каб грамадства асэнсавала, што гэтая праблема ёсць. Вось. І важна, каб людзі, якія прачытаюць гэтую кнігу, таксама, магчыма, нехта з іх удзельнічае ў гэтай дыскрымінацыі, каб яны не удзельнічалі ў ёй. Вось. Ну, Аліна, але що ж такі, ну, не можа быць усё такое толькі трагічнае. Ну, безумоўна, кнігу можна скласці выключна на нейкіх такіх прыкладах негатыўных, але ж, ну, павінна быць лыжка мёду у гэтай вось дзежцы дзёгцю. Ёсць нейкія там станоўчыя прыклады, ну, я не ведаю, там, калі вот хтосьці там тым сваім прыкладам змусіў, не змусіў, а натхніў іншых людзей пераходзіць на беларускую мову. Такіх прыкладаў шмат, нават у маім жыцці ёсць, але я іх адмыслова не змяшчаю ў гэтую кнігу, тому што я пішу менавіта пра дыскрымінацыю, і калі пішаш пра праблему, трэба пісаць толькі пра праблему, каб быў ясны месседж увогуле гэтай кнігі, каб чалавек зразумеў, што праблема ёсць. А насамрэч прыкладаў такіх шмат, так. Нават у маім асяроддзі такія прыклады ёсць. Ну, а ў кнізе яны ёсць? Не, у кнізе іх не будзе, таму што кніга менавіта пра праблему. Вось. У меня там была прапанова у суполцы «Умовы для мовы» напісаць яшчэ адну кнігу пра пазітыўныя прыклады. Гэта цікавая прапанова і, ну, можа быць, так і зробім. Дарэчы, каментар з нагоды вось вашых словаў пра тое, што нават цяпер прыхільнікі пераменаў, якіх называюць, ўсё ж такі не прымаюць блізка да сэрца моўнае пытанне, праблемы беларускай мовы. Карачун піша: без мовы аніякіх зменаў не будзе, прынамсі да лепшага. Пакуль народ чужую мову ведае лепш за сваю, ён жыве ў чужой інфапрасторы і так ці іначай трапляе пад яе ўплыў. З такім меркаваннем, так, наконт інфапрасторы, гэта вельмі важная рэч. Таму што мы нават не цэнім сваё, і вось быў такі дзень, калі памёр вось зусім нядаўна Леонід Лыч, гэта беларускі гісторык, ён вельмі шмат чаго зрабіў для беларускай мовы, але ў гэты дзень, напрыклад, Навальны вяртаўся ў Расею, і ўся стужка ў Фейсбуку была ў Навальным, і вось мне гэта было крыўдна, вельмі. Таму што беларусы, яны не ведаюць сваё, не цэняць сваё, бо чытаюць па-руску і чытаюць пра Расею. І я не бачыла такой цікавасці з гэтых жа фрэндаў, можна так сказаць, напрыклад, да падзеяў у іншых суседніх краінаў, напрыклад, у Літве. Хаця там таксама розныя цікавыя рэчы адбываюцца. У Польшчы таксама зараз шмат чаго адбываецца, і таксама ёсць парушэнне правоў чалавека, але вось мы бачым, што з-за мовы людзі ведаюць толькі рускую мову і чытаюць расейскую навіну, і быццам бы жывуць у Расеі. Ось. Ёсць такая рэч, і гэта праблема. Я лічу, што беларуская мова увогуле можа быць такім маркерам, бо нас што адрознівае ад іншых прадстаўнікоў іншых народаў? Нас адрознівае толькі мова, таму што, як мы ведаем, з нашага выпадку сцяг можна скрасці, напрыклад, а мову скрасці нельга. Таму вось людзі, яны неяк павінны прыйсці да гэтага, зразумець, што беларуская мова гэта тое, што нас яднае, тое, што нас адрознівае ад іншых і робіць нас адметнымі. Згодным. Дарэчы, вось Владзімир Федарэнка пытаецца, што з вашым сцягам? Зноў лунае ці не?
Не, у нас же скралі 2 сцягі, адзін флагшток пагнулі, адзін флагшток таксама скралі, і я нават не ведаю, як яны, ён такі цяжкі быў з даху, як яны яго, ну, унеслі ўначы, у цемры. Это просто нейкі трэш, там людзі реально жыццём рызыкавалі, напэўна. Вось, і мы будзем зараз усё гэта рамантаваць і думаць аб тым, як нам зрабіць плот павышэй. Вось, і пасля зноў павесім сцяг. Сабаку трэба ў двары завесці якую-нибудь добрую. Ну, вось, можа быць, у суседзяў ёсць сабака, і яна маўчала, блін, мы бы пачулі. Я ўвогуле здзіўленая, што мы нічога не пачулі, таму што, ну, тут вельмі ціха. У нас маленькая вуліца, тут амаль нікога няма. Заяву аб крадзяжы ў міліцыю напісалі? Мы пачакаем крыху. Справа ў тым, што гэта як мінімум 2 артыкула, 202 і 205, гэта крадзеж і гэта парушэнне прыватнай уласнасці, вось нешта такое, і там вельмі доўгія тэрміны, таму ёсць сэнс пісаць заяву тады, калі будуць разглядаць. І дакладна я ўпэўнена, што мы даведаемся дакладна, хто гэта быў, таму што такія рэчы нават у Беларусі вельмі, ну, даволі нармальны такі працэнт раскрываемасці. Але ўсё ж таки напішы заяву на тое, што ў цябе там быў флагшток, што сцяг скралі, так у адказ атрымаеш не расследаванне гэтага крадзяжу і злачынства, а сабе ж атрымаеш як мінімум 23-34. Тут яшчэ такая штука, што яны могуць проста прыйсці і, ну, як бы калі чалавек падае заяву на некае правапарушэнне, ён таксама можа стаць падазрываемым, і да яго могуць прыйсці шукаць гэты сцяг, напрыклад. Вось, і я бы не хацела бы ў сваю хату сваімі рукамі адчыняць дзверы і пускаць незнаёмых людзей. Ну, некаторых незнаёмых людзей. Ну так, а як паказвае практыка апошніх тыдняў, месяцаў, то нават чалавек, які з'яўляецца сведкам па справе, да яго таксама могуць прыйсці і правесці, ну, фактычна ператрус, які называецца аглядам. Увогуле, карыстаючыся момантам тут, што я в прямым эфіры, я хочу сказаць людзям, што не абавязкова адчыняць дзверы, калі да вас нехта грукаецца, не абавязкова падымаць тэлефон, калі вам нехта тэлефануе. Нават на WhatsApp могуць патэлефанаваць. Ось. Гэта важная рэч, таму што калі узламваць дзверы, там павінны быць адмысловыя паперкі, якія не так проста нават для іх часам дабываюцца. Ну, і навошта тады адкрываць сваімі рукамі дзверы, бо пасля прыборкі будзе вельмі шмат. З таго, што я бачыла са сваіх знаёмых, нават у якіх рабілі ператрусы, там проста пераварачваюць усё. І забіраюць кампутары, ну, таму лепш не адкрываць. Вот мы не адчынялі, да нас прыязджалі 2 разы, мы не адчынялі. Ну, наступным разам, глядзі, могуць прыехаць, як тут у горадзе гэта робіцца, не адчыняеш, яны з балгаркай і ускрываюць дзверы. Ну, там, можа, пакуль яшчэ балгарак, можа быць, не хапае ў вас на раёне, але падвязуць хутка. Ну, да нас увогуле некае такое іншае стаўленне, нас там ніхто не высочваў асабліва. Вось, просто 8 разоў розныя людзі прыязджалі, мы ім не адчынялі, і яны з'язджалі. Вось. І гэта дзіўная, канешне, гісторыя з выкраданнем сцяга ноччу. Ну, канешне, гэта і смешна, і сумна, ўсё. Спартоў Андруся піша: шчыры дзякуй вам, Аліна, вы з Ігарам робіце вельмі годныя і патрэбныя справы. Дзякуй. Ну і найперш, так, мы вернемся да вось гэтых падзякаў і годных справаў, якія вы робіце разам з Ігарам Случыкам, а пакуль што крыху так закроем закроем тэму з кнігай. Кніга, наколькі я разумею, яшчэ раз нагадаю, мае назву «Мова 404». Кніга яшчэ не выдадзеная. На якім свеце яна зараз? Зараз у мяне ўжо сабраныя гісторыі, і я іх рэдагую. Вось, і ілюстратарка робіць ілюстрацыі, ўжо амаль усе ілюстрацыі зробленыя. Ілюстратарка моя мама. Вось, яна мастачка, і я папрасіла зрабіць для гэтай кнігі малюнкі. Выдаваць якім чынам будзеце? Просто ў выдавецтве, як і 2 папярэднія кнігі, якія мы выдавалі. Мы збіраем грошы праз краудфандинг. Ось талакой, і кожны чалавек можа замовіць сабе, вы зараз зайсці па спасылачцы там на маёй сторонцы, замовіць сабе асобнік.
Вось, і калі сродкі будуць сабраныя, і тэкст будзе адрэдагаваны, мы пойдзем проста ў выдавецтва, заключым дамову і, ну, як звычайна, будзем выдаваць. Ну так, але найперш, перш чым выдаваць, трэба, як сказала Аліна, сабраць неабходную суму грошай, ну, каб заплаціць выдавецтву за іх працу. Для гэтага створаная адпаведная староначка на платформе, на пляцоўцы краўдфандынгавай Талака. Заходзіце на гэтую пляцоўку, пішыце мова 404 і замаўляеце сабе 5 асобнікаў, як мінімум для пачатку, каб вот сабе і іншым людзям раздаць, каб ведалі, у якім стане знаходзіцца у Беларусі мова тытульнай нацыі. Так, правильно ўсё сказаў, ці штосьці дадаць хочаш? Так. Там ёсць розныя лоты, можна замовіць асобнік, можна замовіць некалькі асобнікаў, можна замовіць там асобнікі, падарункі і гэтак далей. Вось, трэба проста зайсці на староначку і выбраць тое, што вас цікавіць. І гэтым вы патрымаеце увогуле, ну, не толькі атрымаеце кнігу, вы увогуле патрымаеце барацьбу за моўныя правы ў Беларусі. Тому што кніга, яна паказвае праблему, і важна, каб людзі яе побачылі. Ну вось, кнігу людзі замовяць на пляцоўцы Талака, атрымаюць, даведаюцца, калі раптам не ведалі ці сумняваюцца ў наяўнасці такіх праблемаў, пра праблемы з беларускай мовай, а потым як трэба бараніць свае правы. Мы не раз ужо з вами гаварылі на гэтыя тэмы, але можа быць якімі-небудзь падзеліцеся новымі лайфхакамі, такімі вот новымі нейкімі ноу-хау па абароне. Ну, увогуле мы зразумелі, што вельмі класна працуе метад, калі мы размяшчаем на якой-небудзь сваёй старонцы зварот і спасылку, куды яго адпраўляць. І тады зварот адпраўляе адразу шмат людзей, і праблема часам вырашаецца, часам застаецца на кантролі, але дакладна гэтыя структуры разумеюць, што праблема ёсць, калі не адзін чалавек звярнуўся і не адна петыцыя з шмат подпісамі, а менавіта вось розныя звароты. Ну і такія лайфхакі, што заўжды, калі вам дзесьці патрэбна беларуская мова, пішыце не толькі ў гэтую установу, калі адчуваеце, што установа можа сказаць не, пішыце яшчэ кудысьці наверх, там, у міністэрства, напрыклад, ці ўвогуле ў адміністрацыю, ці яшчэ куды. Вось, і тады атрымліваецца, што гэты зварот упадзе яшчэ і зверху на галаву гэтага чалавека, а не толькі знізу, і зверху ён будзе фармальна заставацца на кантролі, і, канешне, тады больш шансаў вырашыць праблему. Але насамрэч я хачу давесці гэтай кнігай, што ёсць праблема, бо ў Беларусі зараз такая палітычная сітуацыя, якая можа змяніцца ў які-небудзь бок, і важна, што калі нам давядзецца рабіць там які-небудзь выбар, ці ўвогуле, калі людзі будуць, зараз шмат бізнесаў закрываецца, там бізнес душыць, будуць зачыняць свае бізнесы, каб людзі больш звярталі ўвагу на тое, што ў Беларусі павінна быць беларуская мова. Там адкрываеш рэстарацыю, там можна зрабіць беларускамоўнае меню, там навучыць супрацоўнікаў па-беларуску размаўляць і гэтак далей. Каб людзі не адчувалі сябе дыскрымінаванымі. Дарэчы, калі узгадалі палітычную такую складаную сітуацыю ў краіне, мы назіраем зараз, як пераследуецца ўсё з такім нацыянальным кантэкстам, пачынаючы ад нацыянальнай сімволікі і працягваючы той жа самай мовай шматпакутнай. Сёння, калі вось такое з боку дзяржаўных структур узмоцнена негатыўнае, дэманстратыўна негатыўнае стаўленне да ўсяго беларускага. Гэтыя звароты, яны нейкім чынам ўсё ж такі уздзейнічаюць, даюць станоўчы вынік? Так, звароты заўжды даюць станоўчы вынік, таму што калі вы, напрыклад, прыходзіце на прыём да чыноўніка ці тэлефануеце, ён можа вам сказаць не без наступстваў, бо гэта нідзе не захоўваецца. Калі вы пішаце зварот, ён уже абавязаны па ім будзе рабіць некую справаздачу, а калі гэта 100-500 зваротаў ад вас і ад вашых яшчэ сяброў, знаёмых і падпісантаў на старонках, то гэта справаздача будзе значна большай. А ў іх там такая бюракратыя, што часам прасцей вырашыць праблему. І нават некаторыя там не толькі чыноўнікі, проста дзяржаўныя установы. Вось мы зараз праводзілі кампанію «Малако» за тое, каб беларусізаваць этыкеткі і упакоўкі малочнай прадукцыі. Сярод іх ёсць і дзяржаўныя кампаніі, якія пагадзіліся дадаць беларускую мовную этыкетку.
Увогуле, якая рэакцыя? Ну, адна справа, там, скажем, якія-небудзь чыноўнікі, калі там звяртаюцца да іх, каб зрабілі шыльды па-беларуску, там ці назвы вуліц, ці яшчэ што-небудзь вот такое беларусізавалі, гэта адно. А калі звяртаецеся на прадпрыемствы, якія фармальна ці нефармальна з'яўляюцца там альбо прыватнымі, альбо там акцыянернымі, ну, не дзяржаўнымі, яны ж могуць сказаць, мы тут уласнікі, гэта наша справа, не лезьце там у нашу справу. Ёсць магчымасць на іх все ж таки паўплываць? Так, ёсць. І вось, напрыклад, тое ж малако, што мы рабілі, гэта якраз такі розныя кампаніі, і там было розныя адказы. Нехта пагадзіўся дадаць беларускую мову, нехта сказаў, што у нас 2 дзяржаўных языка, адстаньце, нехта нават гэта па-руску сказаў, і мы іх аштрафавалі за гэта, прыцягнулі да адказнасці. Вось, нехта кажа, што дададзім пасля, ці абмяркуем пасля, і гэтак далей. Проста трэба даводзіць, што ёсць заканадаўства, якое не выконваецца. Гэта ўвогуле такая праблема, што вось, ну, то, што я казала, што шмат хто кажа, што типа, вось, тут нас всех прымусяць па-беларуску размаўляць. Я хочу, каб вы задумаліся над тым, што ўвогуле вы, магчыма, парушаеце заканадаўства, якое ёсць зараз, тому што так, у нас нідзе не прапісана, што грамадзянін павінен ведаць 2 дзяржаўныя мовы прямым тэкстам, але 2 дзяржаўныя мовы гэта азначае, што павінны абараняцца правы і беларускамоўных людзей, і рускамоўных людзей. Вось, і ёсць такі артыкул 9.2 КАП, як стварэнне перашкодаў у карыстанні дзяржаўнай мовы. Тому гэта не напісана прямым тэкстам, але і зараз шмат хто, ну, ўвогуле, павінен ведаць беларускую мову проста нават для выканання там сваіх службовых абавязкаў, напрыклад. Вось. І калі б заканадаўства выконвалася, то не было б такой праблемы, як ёсць зараз, што людзі баяцца, што іх там прыйдзе Зенон, напрыклад, і прымусіць размаўляць па-беларуску. Для гэтага не трэба баяцца. Нават калі беларускую мову зараз у тых варунках, якія зараз ёсць, калі беларуская мова будзе прызнаная адзінай дзяржаўнай, все адно застанецца руская і беларуская мова разам, тому што мы вось, ну, на такім шляху знаходзімся. Мне вось, дарэчы, здзіўляе гэтая страшылка, якая жыве ось з 90-х гадоў мінулага стагоддзя, ну, з канца 90-х, запушчаная яна вядома чым, і гуляе да гэтага часу на тым жа самым усебеларускім сходзе, і зноўку гучалі, якія асноўныя пагрозы, што вось войска, беларускае войска перавядуць на беларускую мову. Вот, ну, самая страшная пагроза для беларускага войска. Яны, напэўна, проста баяцца, што іх сяброўскае рускае войска не зразумее беларускіх вайскоўцаў. Таму вось менавіта варта пераводзіць беларускае войска на беларускую мову. Гэта пытанне ўжо палітычнае і проста нават нашай бяспекі. Я ўвогуле не разумею, чаму вось вайскоўцы не пераходзяць самі. Ну, калі чалавек разумее, хто фінансуе, напрыклад, рэпрэсіі, то, ну, варта пераходзіць на беларускую мову. Ну, ведаеш, калі казаць ужо пра войска, пакуль у сувораўскай вучэльні, пакуль яна сувораўская, і там галоўныя партрэты ваяводцаў Суворава, пакуль вучацца на генералаў у Маскоўскай ваеннай акадэміі, то, ну, чаго чакаць. Але наступная таксама ж галоўная пагроза нібыта, гэта што вось вучыцца прымусіць па-беларуску, ну, і гэтак далей, гэтак далей. Ну, вось такія страшылкі, скажу вам шчыра, гаварыць па-беларуску, у гэтым няма нічога страшнага, і вось Ігар, не прачытаю прозвішча, піша: дзяўчына вельмі добра размаўляе на беларускай мове, вялікая пашана ёй за гэта ад беларусаў. Ну што ж, а вот, дарэчы, а ёсць пашана ад тых беларусаў, якія побач з вамі жывуць зараз вось у вёсцы? Так, людзі тут пераходзяць на беларускую мову, яны падпісваюць звароты, нават вось мы тут за дарогу рабілі звароты, нам дарогу адрамантавалі, яшчэ там за розныя рэчы, за знакі, за прыпынак, за пешаходны пераход, за ваду, ці ўсе звароты мы пішам вядома па-беларуску, суседзі іх падпісваюць з задавальненнем, без пытанняў. Мы перад пачаткам гэтай нашай размовы там размаўлялі пра яшчэ адну вашу ініцыятыву. Ты там паказвала такія добрыя, што там, паштовачкі, ці што там было. Пакажаш, што гэта такое, раскажы. Гэта паштовачка, так, тут ось.
на якой напісана «Усё будзе добра» і спасылка на Случак-бот. Случак-бот — гэта такая штука ў Telegram, вельмі класная штука для таго, хто размаўляе па-беларуску ці хоча пачаць размаўляць па-беларуску і хоча быць упэўнены, што яго зразумеюць і што яго правы будуць абароненыя. Там ёсць прыклады зваротаў за беларускую мову. Таксама там ёсць заканадаўства, якое вас абараняе. І там ёсць вельмі крутая штука, спасылка на сайт свае. Это бізнесы, ну там розныя месцы, паслугі, дзе вас могуць па-беларуску абслужыць. Вы прыйдзеце, вы дакладна там не сустрэнеце, там разговариваеце на чалавеческом языке, ці вось гэтыя розныя перапытванні, а што вы сказалі, як вы сказалі, ці вы з Украіны прыехалі і гэтак далей. Ну, вось такія рэчы там ёсць. І таксама там ёсць дакументы на беларускай мове, розныя іскавыя заявы, даверенасці, шмат дакументаў, просто якія могуць спатрэбіцца ў жыцці. Ось, і просто я ведаю, што людзі часам хочуць па-беларуску скласці нейкі дакумент і просто то улом перакладаць, то, ну, это сапраўды шмат часу займае гэты пераклад, ось, і яны вымушаны падаваць па-руску. Бо ёсць дыскрымінацыя, і дакументаў, ну, па-беларуску мала дзе можна сустрэць. Напрыклад, мы з Ігорам патрацілі 7,5 месяцаў свайго жыцця, каб змяніць правапрымяняльную практыку, і зараз вось дамову з ЖКГ можна заключыць па-беларуску. А раней у Беларусі па-беларуску нельга было заключыць дамову такую. Дарэчы, а мясцовае ўсё ж такі кіраўніцтва, там старшыня, там выканкама мясцовага, ці там вясковы, можа, які-небудзь начальнік, як да вас ставяцца? Панаехалі во гэтыя гарадскія, ваду тут у нас мучаць, ці вот якое стаўленне участковага можа быць? Ну, яны нас больш пабойваюцца, таму што мы умеем ствараць праблемы. Я думаю, што менавіта таму нас яшчэ, ну, з намі нічога сур'ёзнага не зрабілі, таму што калі аднаго затрымаюць, то адзін будзе ствараць праблемы, калі дваіх затрымаюць, то мы пасля выйдзем і будзем ствараць праблемы. Вось. Мы шмат пішам наконт мясцовых праблемаў, і гэтыя праблемы сапраўды вырашаюцца. Вось, бо, напэўна, яны ўжо зразумелі, што прасцей вырашыць, чым дасылаць адказы, атрымліваць розныя вымовы за памылкі ў гэтых адказах і гэтак далей. І пададказнасць там некаторых мы прыцягвалі да адказнасці ўжо нават да адміністрацыйнай. Вось, таму як бы яны так крыху пабойваюцца, і часам, вось, калі я апошні раз была ў сельвыканкаме, старшыня бег за мной і прасіў больш не пісаць звароты, бо яго зараз вымовы робяць вышэйшае кіраўніцтва. Але мы ўсё адно пішам. Давялі чалавека, ну, яны тут пішуць звароты, а яму адказвай потым і перад начальствам. Просто праблема ў тым, што беларускія чыноўнікі не прывыклі да гэтага, што яны павінны працаваць. Вось. Але яны павінны працаваць насамрэч. Таму людзі пішуць звароты працуюць. І гэтыя чыноўнікі таксама будуць працаваць. Ну так, сапраўды, тут ж такая створана дзіўная сітуацыя, што кіраўнік нейкага ўзроўню павінен прадэманстраваць тое, што ён працуе не людзям, а кіраўніку, які стаіць над ім. Ну вот. Так, это наша праблема, абсалютная адсутнасць справаздачнасці перад людзьмі. Вось. Ну, это все і праз адсутнасць сапраўдных выбараў і так далей. Калі б все гэтыя пасады былі выбарныя і былі выбары, то чалавека можна было б адлучыць ад пасады, напрыклад, і ўжо была б зацікаўленасць, ну, неяк дзейнічаць у інтарэсах людзей. І таму вось мы рэальна, як Максім Гарунов у нас называюць прапаведнікі, вось мы рэальна прапаведуем звароты, таму што звароты гэта такі адзіны спосаб, каб ваши, ну, просто ваши інтарэсы абараняліся. І вы ж плаціце падаткі, вам і вырашаць, на што пойдуць гэтыя падаткі. Таму лепш, канешне, каб падаткі пайшлі на ремонт дарогі каля вашага пад'езду, ці на тое, каб беларускамоўны клас з'явіўся ў вашага дзіцёнка, чым яны пойдуць там на аплату там мапаўцаў і іншых там розных такіх персонажаў. Ну што ж, мы пачалі, ну, как бы, вельмі шмат сказалі пра тое, што вось дзіўным чынам беларускі народ неяк вось
летом абудзіўся, прачнуўся, зразумеў, што у яго не толькі ёсць правы, але ёсць і права гэтыя правы адстойваць. Ну так вось, гэта тычыцца не толькі выбараў, але і такіх жыццёвых розных сітуацыях. Сапраўды можна і проста патрэбна адстойваць свае правы, пачынаючы на права мець добрую вуліцу з беларускамоўнымі назвамі на шыльдах і працягваючы правам на карыстанне сваёй мовай. Так, абавязкова трэба абараняць сябе і свае інтарэсы, таму што мы жывем у такой дзяржаве, што акрамя вас пра вашы інтарэсы ніхто думаць не будзе. Вось, таму варта пісаць звароты, даводзіць да тых людзей, якія могуць рашыць вашу праблему, што у вас ёсць праблема і што давайце вырашайце. Дарэчы, пытаюцца вось у нас чамусьці відэапаштоўкі, дзе знайсці па-беларуску. Ну, я не ведаю, як можна відэапаштоўкі знайсці, можа быць, ну, ці можа быць чалавек хоча дзе-небудзь выкладзена ў інтэрнэт, яна, каб можна было яе раздрукаваць, ці што, ці вот якім чынам можна гэтую вашу прыгожую паштовачку раздабыць? Магу, калі трэба, пішыце мне, я скіну файл, які можна раздрукаваць, і дзесьці вось у мяне хутка магістратура сесія, і пасля я планую паехаць у Мінск у сярэдзіне сакавіка, і я вось на офіс Еўрарадыо занесу такіх паштовачак, і можна будзе прыйсці туды і ўзяць сабе. Ну, будем удзячныя, скарыстаем іх для якіх-небудзь розыгрышаў, хаця сітуацыя зараз у краіне такая, што не да розыгрышаў, але не да жартоўных розыгрышаў, можа быць, сапраўды да, але вось для такіх карысных, таму што на этой паштоўцы сапраўды шмат карыснага рознага інфармацыйнага матэрыяла, як Аліна правільна сказала пра тое, што там ёсць спасылачкі, дзе можна і скачаць розныя там, ну, паглядзець, як правільна пісаць звароты і ўсё астатняе. Ну і на завяршэнне вернемся да кнігі, якая вось-вось павінна з'явіцца. Кніга, нагадаю яшчэ раз, мае назву «Мова 404». Што трэба зрабіць, каб кніга з'явілася не толькі увогуле, але і у кожнага, хто хоча патрымаць яе ў руках? Трэба зайсці на Талаку або на, напрыклад, маю старонку, знайсці спасылачку на краудфандинг і набыць сабе проста, ну, замовіць сабе завадзя асобнік. Такім чынам, а вось тут, дарэчы, ёсць табе адразу прапанова. Калі будете пісаць пра добрыя прыклады, дзе можна прапанаваць асобу. Ну, я так разумею, чалавек мае станоўчы прыклад, які вот для кнігі, для другога тому, для, так, калі гэта вот, умоўна скажем, вот, чорны бок стану беларускай мовы ў Беларусі, то вот калі будете белую кнігу пісаць, то вот чалавек прапануе свой, ну, ці там іншага нейкага чалавека, у якога ёсць станоўчы прыклад. Пішыце Аліне можна у Facebook, можна ў якія іншыя інтэрнэт-шчыліны. Так, у мяне Анна Горная ва ўсіх соцсетках аднолькавы логін, ну, нік, як это правильно назваць, таму вельмі лёгка знайсці і напісаць мне. Пішыце, Аліна будзе удзячная, асабліва за станоўчыя прыклады ўжывання і карыстання беларускай мовай у Беларусі. Ну што ж, яшчэ раз віншую вас, будучая шчаслівая аўтарка кнігі «Мова 404». Аліна Нагорная, Зміцер Лукашук працавалі для вас у сумесным праекце Еўрарадыо і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас, карыстайцеся беларускай мовай і бараніце свае правы, як моўныя, так і звычайныя жыццёвыя.